Дзень добры, панове! Мястэчка Куранец. А знаходзіцца гэтае мястэчка ў Вілейскім раёне Мінскай вобласці, былое Вялікае Княства Літоўскае, а сёння Рэспубліка Беларусь. Ну, я вам скажу, што назова гэтага мястэчка паходзіць ад слова «курень». Ну, курень, паважанае панства, гэта вось, ну, такая будыніна невялікая. Ну, нешта накшталт, вось як у індзейца вось вігвам, у гэтых у чукчаў чум, у азіяцкіх народаў юрта, ну, а ў нас, у беларусаў, курень. Адсюль і пайшла назова Куранец. Тут, мусіць, гэтыя курані колісь стаялі. Ну, дык што, паважанае панства, заглянем у гэтае старажытнае мястэчка. Той чароўны танец адзінай у свеце быў, як сонца ў небе ночы. Ты толькі маёю была ўвесь вечар, і ўсе, хто гэта бачыў, усміхаліся ўслед. Эй, раптам запалалі вакол пажарам мае пачуцці, маё каханне, і толькі цябе скрозь агонь гарачы мне хочацца прынесці шчасліваю домой. Эй! Suona l'orchestrina nella balera, festa grande questa sera, anche la Rosina si è fatta bella e tutte l'han capito che ama solo me. Hey! Fra la gente allegra spensierata, la balera si è incendiata e si incende pure l'amore mio e in mezzo a tanta gente mi stringe forte il cuore. Hey! Як сведчаць навукоўцы, паважанае панства, ну а не верыць ім у нас, конечно, няма падстаў, яны людзі разумныя, дык людзі ў Каранцы тут, кажуць, пасяліліся вельмі, вельмі даўно, яшчэ ў часы неаліту, таму што пад Куранцом вось тут знойдзены археалагічны помнік чацвёртага, другага тысячагоддзя да нашай эры. Вось. Ну а вось у летапісныя крыніцы Куранец патрапіў ужо ў сярэдзіне 14 стагоддзя, аб чым сведчыць вось гэты надпіс на камні. Куранец вядомы з фундацыйнай граматы пана Васіля Міхаловіча Нарымунта, князя Пінска, пана Мсціслаўскага, пад летам нараджэння Сына Божага 1355 індзікта 9 на царкву Раства Божай Маці у Куранцы. Трэба сказаць, паважанае панства, што вось гэты узгаданы князь Васіль Михайлович Нарымонт, ці як яго ж называюць Нарымонтавіч, ён у Вялікім Княстве Літоўскім быў асоба даволі прыкметная. Ён па прамой лініі з'яўляўся, значыцца, праўнукам князя Гедэміна, заснавальніка вось гэтай знакамітай дынастыі Гедэмінавічаў. Ну і вось як оно бывае сёння, калі вось радня там нешта не падзелі, да пачынае паміж сабой сварыцца ды біцца там за гэтыя там лецішчы, машыны, кватэры, хаты, там агароды, так і колісь было. Вось, і пры дзяльбе ўлады вось Гедамінавічы паміж сабой калі біліся, то ў 1390 годзе гэты Васіль Михайлович Нарымунт быў забіты. А ў 15 стагоддзі, паважанае панства, вось Куранец ужо ўзгадваецца як гаспадарскае сяло і цэнтр воласці. І ў 1493 годзе, паважанае панства, частку вось гэтага маёнтка Куранец набывае сабе адзін з найбуйнейшых магнатаў Вялікага Княства Літоўскага Ян Юр'евіч Забярэзінскі. Гістарычная даведка. Забярэзінскія, дзяржаўныя дзеячы Вялікага Княства Літоўскага, валодалі гербам Ляліва, паходзілі са старажытнага літоўскага баярства, роднасныя Маневідавічам, Едыгольдавічам, Аляхновічам Дарагастайскім. Прозвішча роду паходзяць ад маёнтка Забярэззя Ашмянскага павету, якое баярын Юрый Рымавідавіч атрымаў ад вялікага князя літоўскага Казіміра ў сярэдзіне 15 стагоддзя. Апошні з роду Забярэзінскіх Ян, па мінушцы малодшы, з 1529 году займаў пасаду маршалка дворнага Вялікага Княства Літоўскага. Па згасанні роду маёнткі Забярэзінскіх перайшлі да Заслаўскіх, Мсціслаўскіх і Збаражскіх. Дык вось, пажадана панства, гэты Ян Юр'евіч Забярэзінскі, намеснік полацкі і кашталян троцкі, а пазней і маршалак Вялікага Княства Літоўскага, ну, можна сказаць, быў такім, ну, самым знакамітым у сваім родзе Забярэзінскіх. І, дарэчы, ён вось калісьці узначальваў вось дэлегацыю, значыцца, сватоў ад вялікага князя Александра нашага да вялікага князя маскоўскага Івана III. Так вось наш вялікі князь Александр хацеў палепшыць адносіны вось з Масквой пра шлюб з дачкою Івана III Аленаю. Ну і Александр з Аленай пажаніліся, але вось адносіны не палепшыліся. А гэтыя войны, што цягнуліся з Масквою, і працягвалі далей цягнуцца. І можна сказаць, што пасля гэтага шлюбу яны пачаліся яшчэ з новай сілаю. Вось, ну і падчас гэтай адной з чарговых войнаў з Масквой у сваім уласным доме і быў забіты вось гэты Ян Юр'евіч Забярэзінскі. У 1519 годзе, паважанае панства, вось Куранец ужо пазначаецца як мястэчка. Ну і ў адрозненне ад гаспадарскага сяла, мястэчка, значыцца, гэта, ну, уже кажучы сённяшняй мовай, значыцца, паселішча такога гарадскога тыпу было. Ну і я вам скажу, што як жа мястэчка і без храма? Ну і кажу, што першы касцёл тут быў збудаваны на грошы Яна Михайловича ў сярэдзіне 16 стагоддзя. Ну, але вось пад час гэтых чарговых войнаў з Масквою гэты касцёл неаднаразова гарэў, але адбудоўваўся заўсёды наноў. Ну і вось тут яшчэ касцёл гэты стаяў і за савецкім часам, і быў знішчаны гэты касцёл падчас вось гэтай атэістычнай вайны ў 1976 годзе. Касцёл стаяў якраз вось тут, на гэтым месцы. Касцёл быў драўляны, яго разабралі на дровы, а на месцы касцёла паставілі вось калгасную кантору. І ад касцёла ўсяго тут засталіся толькі вось гэтыя прыступкі і частка агароджы касцельнай. На мяжы 16-17 стагоддзя Куранец, гэта была ўласнасць знакамітага ліцвінскага роду Войнаў. Ну і адзін з такіх вось знакамітых прадстаўнікоў гэтага роду гэта быў такі Габрыэль Война. Ён, кажуць, быў сакратаром у самога Стэфана Баторыя. Разам з ім удзельнічаў не ў адным паходзе ваенным вось. І кажуць, асабліва вось Габрыэль Война вызначыўся падчас вызвалення Полацка вось ад маскоўскіх захопнікаў. А ў 1665 годзе, паважанае панства, мястэчка Куранец становіцца ўжо горадам. Ну, я вам скажу, не дзіва, таму што гэтае паселішча здаўна стаяла на скрыжаванні старажытных шляхоў. Сюды жа праз Куранец колісь праходзіў старажытны шлях з Віцебску на Гародню. А сюды таксама яшчэ праходзіў старажытны шлях з Менску на Дынабург і Рыгу. Ну, адным словам, паважанае панства, тут былі складзены ўсе умовы для росквіту гэтага паселішча. Ну, а як выглядаў тады вось горад Куранец? Ну, пасярод Куранца была плошча гандлёвая. І каля плошчы вось стаялі ў радочак дамкі вось накшталт гэтага, адзін каля аднаго, так тесненько. Ну, дамкі выходзілі тварам вось на плошчы, тут была, значит, крама. Ну і скажу, гэта вельмі так нармальненька. Не трэба з раніцы прачынацца, несціся на другі канец горада, каб прадаць тавар, там адчыніць краму. А так падышоў сюды чалавек, ціскануў на пімпачку, ты спусціўся зверху, прадаў чалавеку, што яму трэба, і далей займайся сваімі справамі. Напрыканцы 17 стагоддзя, паважанае панства, значыцца, Куранец гэта была уласнасць Храптовічаў. Но ў 1760 годзе маёнтак Куранец належаў Соф'і Саванеўскай. Ну, але як вы здагадаліся, што ні Храптовіч, ні Саванеўская гандлем тут у Куранцы не займаліся, крамы гандлёвыя не трымалі і пакупнікам тавар не адпускалі. А гэтым усім тут займаліся мясцовыя габрэі. Ну і старажылы тут мне расказваюць, што куранецкія габрэі, яны вызначаліся такой сваёю, ну, такой чыста габгэйскай асаблівай кемлівасцю. Аднойчы тут, кажуць, у мясцовага Іцкі згарэла драўляная хатка. Ну і ён атрымаў штрахоўку за гэтую хатку, і гэтай штрахоўкі яму хапіла на пабудову новай добрай хаткі, а яшчэ хапіла грошы за штрахоўкі, як бы, ну, як кажуць, дзецям на марожанае і жонцы на цвяты. Ну і пасля гэтага, значыць, у габрэйскім квартале драўляныя хаткі пачалі гарэць адна за адной, а на іх месцы пачалі паўставаць вось накшталт такой камяніцы. На ўскрайку Куранца, пажаны панства, ляжыць вось гэты стары камень валун. І пра яго тут ёсць такая легенда, якая была запісана тут яшчэ ў 19 стагоддзі. Гэты камень называюць камень шавец. Скажуць, што жыў тут калісьці на ўскрайку Куранца такі шавец Гомса, які не верыў ні ў Бога, ані ў чорта. Не прызнаваў ніякіх свят. Ну і вось, кажуць, на Вялікдзень якраз, калі ўсе людзі святкавалі у Васкрасенне Хрыстовае, то гэты Гомса сядзеў у сваёй хаце і шыў боты. Ну і Бог разгневаўся на яго за гэта, стукнула маланка, і яго хата ператварылася ў камень. І ён тут ляжыць, гэты валун, і па сённяшні дзень. Ну і вось расказваюць яшчэ, што за савецкім часам тут ён ляжыць вось сярод поля, яго хацелі адсюль прыбраць з поля. Навезлі трактароў, пачалі рваць гэты валун, але зрушыць з месца так і не змаглі. Карацей, не справіліся ні людзі з ім, ні машыны. Ну і добра. Гэты камень, панове, ён лічыцца самым вялікім валуном Вілейшчыны. Пасля другога падзелу Рэчы Паспалітай Куранец уваходзіць у склад Расійскай імперіі. І вось па перапісу 1800 года тут адбывалася тры кірмашы на год. І вось куранецкія кірмашы лічыліся самымі такімі буйнымі кірмашамі. Адзін з іх вось конны кірмаш, ён быў самым вялікім кірмашом вось у гэтым краі. І вось недзе тады ж, на пачатку 19 стагоддзя, Куранец, маёнтак Куранец, становіцца ўласнасцю Міхала Юзефа Ромара. Гістарычная даведка. Міхал Юзеф Ромар, грамадска-палітычны дзеяч. Нарадзіўся ў верасні 1778 года ў Вільні. Вучыўся ў Віленскім універсітэце. У час вайны 1812 года распараджэннем Напалеона быў прызначаны прэзідэнтам Вільні, але ў верасні таго ж году пакінуў пасаду з-за канфлікту з французскімі ўладамі. У 1814-1817 годах маршалак шляхты Троцкага павету, з 1817 года Віленскай губерні, прыхільнік скасавання прыгоннага права. У 1817 годзе ўзначальваў дэлегацыю шляхты, якая безвынікова звярталася да цара з адпаведным праектам. Адзін з арганізатараў і кіраўнікоў беларускага масонства. Кіраўнік ложы «Дасканалае адзінства». Адзін з арганізатараў патрыятычнай арганізацыі «Нацыянальнае масонства», сябра патрыятычнага таварыства, паплечнік Тамаша Зана. У траўні 1826 года быў арыштаваны і зняволены ў варшаўскай турме. Пасля до 1830 года у Петрапаўлаўскай крэпасці в Санкт-Петербургу. У 1830-32 годзе адбываў ссылку ў Варонежы. Пасля вяртання на радзіму ад грамадскай дзейнасці адышоў, памёр у студзені 1853 года. І гавораць, вось, што адзін з арганізатараў беларускага масонства, Міхал Ромар, ён быў чалавек таленавіты ва ўсім. Ён, гаворыць, вось, меў здольнасці такія добрыя і арганізатарскія, лінгвістычныя, мастацкія. Ну і да ўсяго ён, кажуць, яшчэ і добра гуляў у карты. Гульня ў карты тады была вельмі такая распаўсюджаная гульня. І гаворыць, што менавіта ў карты Міхал Ромар і выйграў маёнтак Куранец у папярэдняга ўладара. Як кажуць, нічога чалавечага нам не чужда. Карты картамі, але сваё жыццё Міхал Ромар паклаў на справу сур'ёзную, на барацьбу за незалежнасць свайго роднага краю. І ўсё-такі 10 гадоў я не дажыў да паўстання Кастуся Каліноўскага, то б ён абавязкова ў ім прыняў удзел. І тут вось, У гэтым краі паўстанцаў падтрымалі. Тут і па сённяшні дзень вось на старым цвінтары, тут побач вось касцёл калісьці стаяў, захавалася яшчэ магіла паўстанцаў Кастуся Каліноўскага. Тут пахаваны 18 паўстанцаў. Ну і пазней вось побач з магілай паўстанцаў ля касцёла пахавалі і польскіх жаўнераў, што загінулі падчас савецка-польскай вайны. Мясцовыя жыхары мне вось распавялі, што тут, на гэтым месцы, таксама пахаванні паўстанцаў. Тут пахаваны паўстанцы Кастуся Каліноўскага. І за польскім часам вось тут зверху на гэтай чашы яшчэ стаяў крыж і з арлом. І быў надпіс тут 1863 год. Калі тут паўстаў першы праваслаўны храм, панове, тут, конечно, я не ведаю. Кажу, што недзе яшчэ ў 16 стагоддзі. Быў тут калісьці і уніяцкі храм. Ну, а вось гэта царква была збудавана ўжо ў другой палове 19 стагоддзя. У 1870 годзе гэты храм асвяцілі ў гонар нараджэння Прасвятой Багародзіцы. Але вось за савецкім часам храм быў зачынены, ператвораны пад склад, а пазней наогул стаяў доўга без даху і разбураўся. Але пад канец мінулага стагоддзя намаганнямі мясцовых вернікаў, а храму гэтаму было вернутае жыццё, і ён сёння дзейнічае, як і колісь. Быў тут касцёл, была тут царква, была тут колісь у Куранцы і сінагога, таму што вось, як я ўжо казаў, што ў мястэчку гэтым жыло вельмі шмат колісь габрэяў. Ну а на сённяшні дзень аб габрэях нагадваць толькі вось у мястэчку некалькі габрэйскіх дамкоў, ды за мястэчкам вось гэтыя старыя закінутыя габрэйскія могілкі. І тут вось на гэтых могілках у Куранцы пахаваны продкі знакамітага мастака Лейбы Альперовіча. Гістарычная даведка. Леў Альперовіч, беларускі жывапісец і графік. Нарадзіўся 4 снежня 1874 года у мястэчку Куранец, Вілейска павета. Вучыўся ў рысавальнай школе Івана Трутнева ў Вільні. На жывапісным аддзяленні рысавальнай школы Адэскага таварыства мастацтваў. У 1899 годзе садзейнічаў арганізацыі выставы мастакоў-перасоўнікаў у Мінску. У 1902 годзе скончыў Пецярбургскую імператарскую акадэмію мастацтва па класе Ільі Рэпіна. Аўтар шматлікіх партрэтаў, пейзажаў, бытавых кампазіцый. Напрыканцы жыцця выкладаў маляванне ў прыватным мужчынскім вучылішчы ў Мінску. Памёр у 1913 годзе. Большая частка творчай спадчыны Альпяровіча загінула падчас Другой сусветнай вайны. У Куранцы нашчадкі ўдзячныя мастаку Альпяровічу паставілі ў цэнтры памятны знак, вось гэты камень. І я вам скажу, што вось пры жыцці Альпяровіч прызнання не атрымаў, і ён быў у Заходняй Еўропе, вярнуўся адтуль, жыў, працаваў у Менску, і ў 1913 годзе ў Мінску ён і памёр. І толькі ў 1939 годзе у Менску была зладжана выстава твораў Льва Альпяровіча. І гэта была такая значная падзея ў беларускім мастацтве. І ў тым жа 1939 годзе, калі ў Мінску ладзілася выстава твораў Альпяровіча, Заходняя Беларусь была далучаная да БССР. І Куранец стаў цэнтрам Куранецкага раёну. І цэнтрам раёну ён быў аж да сярэдзіны мінулага стагоддзя. Толькі недзе ў 50-х годах 20 стагоддзя цэнтр раёна вось адсюль, з Куранца, быў перанесены ў Вілейку, і Куранец стаў звычайным мястэчкам ужо Вілейскага раёну. Мястэчка Куранец, паважанае панства, ну, знакаміта яшчэ і тым, што тут вось на ўскрайку расце плакучая альбо ніцая яліна. Ну і мясцовыя жыхары мяне заўпэўнілі ў тым, што яна адзіная на ўсю Беларусь расце менавіта тут у іх. Ну, я дакладна не ведаю. Ну, а плакучая она, конечно, не таму, што яе ўзімку не запрасіў Дзед Мароз са Снегуркай на дзіцячы ранішнік, а таму, што гэта проста такі гатунак, вельмі рэдкі гатунак, плакучая альбо ніцая ялінка. Вось такая, паважанае панства, гісторыя ў гэтага слаўнага беларускага мястэчка Куранец. Ну, не раз гэта мястэчка гарэла, не раз разбуралася, але заўсёды адбудоўвалася наноў. Ну, вось які прырода вясною пасля зімы. Так што, паважанае панства, ведайце, што калі бывае ў душы зіма, то вясна яна абавязкова будзе. Поспехам! І няхай у вас у душы заўсёды будзе вясенні хорошы настрой. Да пабачэння!